Я прошу Международный олимпийский комитет о помощи. На меня было оказано давление, и меня пытаются вывести из страны без моего согласия, поэтому я прошу Международный олимпийский комитет вмешаться в это. Наш президент Светлана Тихановская все больше утирает нос в муке. Сегодняшняя наша встреча – это завершение большого визита в США. Это были очень важные 2 недели, потому что мы все вместе сделали огромную работу. Мы тутейшие. Нам вырашать! Свету Украину. Кунду за краты! Віншуємо Білсад з отриманням статусу екстремістів. У наш час це гонор. Живе Білсад! Живе Білорусь! Спасибо всем, кто долбит этот диктаторский режим. Живи Беларусь! Вітаем спадарства, гэта студыя Белсад, сёння 1 жніўня і наш традыцыйны нядзельны стрым, які сёння пачынаецца крышачку раней. І у сувязі з тым, што сітуацыя, якая развіваецца вакол спартоўкі нацыянальнай зборнай па лёгкай атлетыцы Крысціны Цімановскай у Токіа, мы запрасілі адразу ў студыю нашага спартовага аглядальніка Александра Баразенко. Александр, прывітанне. Я думаю, што варта нагадаць усім нашим глядачам, з чаго, власна, пачалася гэтая сітуацыя, так? Крысціна Цімановская, якая выступае на спрынтавых дыстанцыях на Алімпіядзе ў Токіо, даведалася днямі пра тое, што ёй давядзецца прабегчы эстафету 4 па 400 метров, так, гэта тая дыстанцыя, да якой яна ніколі не рыхтавалася, якой яна не займалася, бо яна займаецца менавіта спрынтавымі дыстанцыямі 100 і 200 метров. І гэтая сітуацыя, канешне, спартоўку вельмі, ну, скажем так, расхвалявала. Яна выказалася на гэты конт у сваім інстаграме, сказаўшы пра тое, што у нацыянальнай алімпійскай зборнай Беларусі вось такая сітуацыя склалася і выглядае на вельмі скандалічнай, і фактычна назваўшы гэта бардаком, спартоўка адмовілася ад удзелу ў гэтай эстафеце, што прывяло, канешне, да такога досыць вострага крызісу паміж трэнерамі нацыянальнай зборнай па лёгкай атлетыцы, таксама кіраўніцтвам нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі, які выказаў Крысціне свае заўвагі і ў тэрміновым парадку прапанаваў Крысціне пакінуць гэтую алімпіяду, першапачаткова прапанаваўшы зняцца з дыстанцыяў. Ўсё ж такі, у нейкі момант эта сітуацыя развівалася першапачаткова так, што Крысціне сказалі, што добра, заўтра ты прабяжыш дыстанцыю 200 метраў і больш не будзеш каментаваць гэтую сітуацыю і даваць нейкія каментары журналістам. Аднак пазней ужо стала вядома, што да Крысціны прыйшлі прадстаўнікі нацыянальнага алімпійскага камітэту, якія запатрабавалі неадкладна пакінуць сталіцу Японіі і зняцца з алімпійскіх гульняў, каб тэрмінова выехаць у сталіцу Беларусі, у Менск, дзе
як сама спартоўка лічыць, ёй пагражае небяспека. Вось такая короткая сітуацыя. У нас ёсць, дарэчы, аўдыёразмовы самой Крысціны Цімановскай з прадстаўнікамі беларускай дэлегацыі, таксама з галоўным трэнерам нацыянальнай зборнай па лёгкай атлетыцы. Гэты аўдыёзапіс трапіў да тэлеграм-канала Мікі Майк, і мы прапануем вам кароткі фрагмент з гэтай размовы. Давайте паслухаем, што ж там адбывалася, пра што размаўлялі гэтыя людзі ад спартовай палітыкі, чытоўнікі ад спорту з Крысцінай Цімановскай. Поступило такое указание. Ты сегодня улетаешь домой. И выслушай до конца только. Не делай никаких поспешных выводов. Вся ситуация в том, к тебе очень большая просьба. Ты приедь домой, и нигде ничего не пиши, не комментируй. Вот я тебе передам слово в слово, как мне сказали, чтобы не было потом. Если ты хочешь выступать дальше, выступать за Республику Беларусь, то послушай вот то, что тебе рекомендуют. Приедь и просто не знаю куда, поедь там домой, куда тебе есть возможность поехать, я не знаю, к родителям, куда угодно. И просто отпусти эту ситуацию. Иначе, чем ты больше дергаться, знаешь, как это, когда муха попадает в паутину, чем больше она крутится, тем она больше запутывается. Я тебя просто вот прошу это понять и принять. Вот вера говорит православная, понимаешь, она говорит так: смирись. Смирение человека растет, понимаешь, смирись. Не выставляй свою гордыню. Второе я тебя гордыня буду говорить: нет, не надо, ты что? И начинает тебе опять вот круговорот дьявола брать и крутить тобой, понимаешь? Вот так люди суицидом заканчивают, к сожалению. Я тебе даю голову на отсечение, Кристина, что с тобой будет все нормально. Ты слышишь меня? Вот своими детьми клянусь. Давай, ты можешь еще немножко поплакать, я пойду сейчас за Валенку скажу, что все нормально, мы согласны на это решение. Я не сказала, что я согласна. Сколько тебе надо подумать? У нас времени тоже нет. Вы думаете, что вот если я сейчас так сделаю, я вернусь домой, я захочу дальше заниматься спортом? Почему нет? Если даже вы меня оставите? Алесь, ну як бы ты пракаментаваў вось гэтую размову? Ну, увогуле такая дзіўная сітуацыя атрымалася. Беларускія чыноўнікі, беларускія, скажем, шчырэй улады зноў зрабілі міжнародны канфлікт літаральна з нічога. Гэта было абсалютна працоўнае пытанне, такое тэхнічнае. Сапраўды, Крысціна проста эмацыйна выказалася пра тое, як прымаюцца рашэнні ў спартовай галіне, пра тое, што яе паставілі на дыстанцыю, да якой яна была непадрыхтаваная, пра якую яна нічога не ведала. Акрамя яе паставілі яшчэ і Эльвіру Герман, якая ўвогуле бегае з бар'ерамі, а не проста 400 метраў. І вось все гэта вылілася ў сапраўды некае запужванне. Мы пачулі нават сапраўдныя, можа, пагрозы такія, то бок прагучала слова, што так людзі скаршваюць жыццё самагубствам нават. І гэта абсалютны твар вось усіх чыноўнікаў. Проста на прыкладзе спорту, на прыкладзе зараз алімпійскіх гульняў мы пабачылі, як гэта ўсё дзейнічае, бо чыноўнікі, якія бяруць пад казырёк, якія выконваюць любую каманду і нават з задавальненнем выконваюць гэтую каманду, вось яны зараз не могуць спыніцца, яны даводзяць проста любую сітуацыю да нейкага маразму, да сітуацыі скандалу. І вось мы, напрыклад, сёння паразмаўлялі з рэдактарам сайту Трыбуна.бай Олегам Гаруновічам, які таксама выказаўся пра тое, як сабе паводзяць беларускія чыноўнікі ў падобных сітуацыях. Беларускія чыноўнікі ад спорту дзейнічаюць бездумна яшчэ з тых часоў, як толькі прайшлі выбары. У іх было процьма магчымасцяў расправіцца з нязгоднымі спартоўцамі, каб пра гэта ніхто не даведаўся, ніхто не звярнуў на гэта ўвагі. Дастаткова было вытрымаць невялічкую паўзу і пасля рабіць усё, што б яны захацелі, і міжнародны алімпійскі камітэт на гэта нават не звярнуў бы ўвагу. Але ім хочацца караць ось тут і зараз, яны не гатовыя чакаць, яны не глядзяць на
нейкія рэпутацыйныя наступствы. Для іх галоўнае задаволіць аднаго чалавека, і я думаю, што магчыма ён нават іх пагладзіць па галоўцы вось за гэты інцыдэнт. Ну, навошта ім было чапаць Цімановскую? Ну, гэта нейкае такое дурноце, што тут яшчэ сказаць. Цімановская павінна была прабегчы сваю 200-метроўку, і калі вы штосьці хочаце там з ёй зрабіць, хай вяртаецца ў Мінск, вы можаце яе звольніць і нават пасадзіць у турму, але ім падгарае вось зрабіць гэта тут і зараз. Мне здаецца, калі была б магчымасць, яны б яе нават павесілі б у Токіа, але, на жаль, міжнародныя законы не дазваляюць гэтага рабіць, таму тут чыноўнікам ад спорта можна толькі паспачуваць. Ну, ім не хапае вось вытрымкі ў рэалізацыі сваіх задум, шмат імпульсаў, і гэта, вядома, нагадвае вось гэту гісторыю з самалётам Романа Пратасевіча. Ну, незразумелыя плюсы, затое мінусаў, ну, так багата. Дарэчы, спартоўка таксама дала вялікае інтэрв'ю Трыбуне, і вось журналісту Дмітрію Руто я, спадарства, дазволю вам зачытаць кавалкі, вытрымкі з гэтай размовы. Крысціна Цімановская кажа, што пасля таго, як да яе прыходзілі прадстаўнікі нацыянальнай алімпійскага камітэту, нацыянальнай каманды па лёгкай атлетыцы, да яе прывялі таксама псіхолага, які спрабаваў паставіць сябе на маё месца. Гэта цытата з гэтай размовы, а мяне на яго сядаў і рабіў выгляд, што ён гэта я. Ён гуляў ролю, быццам я сяджу ў кабінеце міністра спорту і кажу: так, я вінавата, я сама ініцыявала гэтую сустрэчу. Навошта ён гэта рабіў, я наогул не зразумела. Пасля гэтага у пакой ізноў зайшоў Шумак, маецца на ўвазе прадстаўнік нашай нацыянальнай каманды Артур Шумак, і сказаў, што ў мяне ёсць 40 хвілін, каб сабрацца. Я пачала складаць рэчы, да мяне кожныя 10 хвілін падыходзілі і правяралі, ці хутка я збіраюся. Я збірала рэчы 1,5 гадзіны, імкнулася максімальна зацягваць час, перапісвалася з мужам, са сваякамі, і мы думалі, што рабіць, куды звяртацца, прынялі рашэнне, што прыеду ў аэрапорт, а там пайду у паліцыю. Так урэшце яна і зрабіла. Прычым, памятаеш, Алесь, калі мы слухалі гэтую размову, там таксама трэнер нацыянальнай каманды па лёгкай атлетыцы Майсейчук казаў пра тое, што трэба быць сапраўды чалавекам праваслаўным, трэба там сміренне вось гэтае прыняць. То бок і псіхалагічны такі ціск аказваўся на чалавека абсалютна, ну, такі грунтоўны з усіх бакоў. Ну так, бо гэта ідзе ў канве недаўняга заяўлення Лукашэнкі пра тое, што ён казаў, што спартоўцы нашы не паказваюць вынікаў, таму што яны не галодныя. І вось гэтыя пастулаты пра тое, што трэба сміренне і трэба, галоўнае, каб ты быў трошкі галодным, і тады будуць вынікі, гэта ідэальны партрэт спартоўцы для беларускіх чыноўнікаў. І мы зараз бачым, што, у прынцыпе, спартовая сістэма, яна не вельмі моцна змянілася з савецкіх часоў. То бок, ёсць вось гэтыя паслушныя спартоўцы, якія мусяць проста паказваць вынік і не мець ніякага уласнага меркавання. І ёсць дэлегацыя, ёсць чыноўнікі ад спорта, якія галоўныя нават на алімпіядзе ў іх уяўленні, якія могуць вырашаць, якія вырашаюць лёсы людзей, якія могуць запужваць для таго, каб патрабаваць толькі аднаго выніку. Дарэчы, спадарства Радыё Свабода сабрала падборку выказвання палітычных аналітыкаў наконт сітуацыі з Крысцінай Цімановскай. Прапаную вам некалькі такіх выказванняў. Вось, напрыклад, Сергей Наумчук, журналіст Радыё Свабода, казаў, што спорткамітэт, які ў часы СССР на 90% укамплектаваны КГБшнікамі. Гэтым разам практыкаванне самалётам не атрымалася. Маецца на ўвазе, ну, вось гэтая прымусовая эвакуацыя спартоўкі з Токіа ў Менск. Праўнукі Дзяржынскага правялі аперацыю ратавання Крысціны Цімановскай ўжо міжнародная навіна дня. Гэта падобна, як у 1961 годзе вялікі Рудольф Нурыў скочыў праз бар'ер у парыжскім аэрапорце, папрасіў палітычнага прытулку ад камуністычнага раю. Александр Рыгорович працягвае ажыццяўляць абяцанне: усё будзе як у СССР. Будзе, абавязкова будзе. Атрымае ён і свой 1991 год, кажа Сергей Наумчык. Дарэчы, палітычны
аглядальнік Артём Шрайбан таксама каза упэўненасць у тым, што ўсё развівалася па такой схеме. Ціманоўская публікуе відэа з крытыкай спартовых бюракратаў, якія аблажаліся з допінг-тэстамі іншых спартовак і прымушаюць яе бегчы замест іх. Відэа падхапліваюць тэлеграм-каналы, а тэлевізор працуе ў рэжыме мачыць усё, што падхопліваюць гэтыя тэлеграм-каналы, і ў выніку Ціманоўская антыгерой усіх выпускоў навінаў дзяржаўнага тэлебачання. Лукашенко глядзіць тэлевізор і абураецца. Мы ждалі ёй усё, трэніравалі за наш кошт, а яна піарыцца і посціцца. Лукашенко тэлефануе, патрабуе зняць Ціманоўскую з гульняў і першым жа рэйсам адправіць Украіну. Дарэчы, ўжо самая спартоўка заявіла, што, кажучы пра палітычны прытулак, што, магчыма, яна папросіць яго ў Еўропе, так. А вось Валер Карбалевіч, дарэчы, кажа, што атрымоўваецца, што чым больш Лукашенко ўмешваецца ў спорт, падсумоўваючы вось гэтую сітуацыю, тым больш шкода, як ты вельмі слушна заўважыў пра гэта. Так, і, дарэчы, я хацеў яшчэ звярнуць увагу на тое, як дзяржаўнае тэлебачанне і як праўладныя тэлеграм-каналы адразу узялі каманду на цкаванне Крысціны. Літаральна прайшло 2 гадзіны пасля ейнага гэтага першага відэа ў інстаграме яшчэ ў пятніцу, і адразу, як па разнарацыі пайшла каманда па ўсіх дзяржаўных каналах, па вядомым тэлеграм-канале, проста хваля абразаў, наколькі я ведаю, хваля нават пагрозаў Крысціне прыходзілі ў асабістыя паведамленні. Таму цалкам лагічна, што дзяўчына спужалася, яна мела ўсе паставы, каб спужацца за сваё будучыня пры вяртанні на радзіму ў Беларусь. І вось гэты крок, ён паказвае, што гісторыя сапраўды паўтараецца з часамі савецкімі, калі спартоўцы з краінаў сацыялістычнага лагеру часта рабілі ўсё, і не толькі спартоўцы, каб застацца ў краінах, куды яны прыязджаюць на нейкія выступы. Пра тое, як зараз сябе пачувае Крысціна, мы паразмаўлялі з прадстаўніком Беларускага фонду спартовай салідарнасці Александром Апейкіным. Нагадаю, што менавіта фонд спартовай салідарнасці першым паведаміў сёння з раніцы пра сітуацыю з гэтым фактычна выкраданнем Крысціны Ціманоўскай. І вось што нам Александр распавёў пра то, як яна зараз сябе пачувае і ў якім стане знаходзіцца. Она сейчас с японской полицией в специальной зоне, она сейчас без связи. Находится к ней, выехали представители японского МИДа и представители дипкорпуса стран ЕС в Токио. Поэтому с ней все в порядке, она полностью в безопасности. Вопиющее нарушение прав спортсмена, во-первых, да, это насильственная депортация. Вот, и предположительно это все-таки связано вот с, не предположительно, а конкретно даже связано с заявлениями Крысціны Ціманоўскай, критическими в адрес Белорусской Федерации легкоатлетики. Вот. Сразу после этого началась травля Крысціны в госканалах. И она, во-первых, почувствовала опасность для себя, если ее начали показывать по госканалам и по всяким медиа там, пропагандистским. Вот. Она почувствовала серьезную опасность, а сегодня к ней пришли представители белорусского НОКа и представители Федерации легкой атлетики и сказали за 10 минут собрать вещи, и она покидает Токио и летит в Минск. Ее прям сопровождали до аэропорта. Вот, и она понимала, что в Беларуси ей может быть небезопасно сейчас возвращаться, и она обратилась в Токио к полиции. Это стресс для любого человека, и для спортсмена это стресс. Тем более, как бы завтра она должна была выйти на старт на 200 метров. У нее было еще 2 старта на Олимпийских играх. Естественно, она готовилась к этим стартам, она еще и переживает за это, поэтому, естественно, для любого спортсмена, для любого человека это серьезный стресс. Она планирует обращаться за политическим убежищем в одно из посольств европейских стран. Это будет либо Австрия, либо, возможно, даже Польша. Но это уже решение принимать будет она. Мы, возможно, об этом узнаем в ближайшее время. Мы сейчас оказываем юридическую, моральную, психологическую, если надо, окажем материальную поддержку. То есть мы оказываем все объемлющую помощь и призываем всех белорусов, всю белорусскую диаспору за рубежом сейчас поддержать Крысціну Ціманоўскую и в случае предоставления политического убежища также помочь ей в той стране, где она окажется. Потому что она планирует, она еще молодая спортсменка, она планирует продолжать карьеру, у нее еще хорошие перспективы спортивные, поэтому ей, естественно, нужно поддержать. Ну, а Нацыянальны алімпійскі камітэт, дарэчы, сваё трактаванне гэтай сітуацыі знайшоў, таксама спадарства зачытаю, паводле заключэння лекара ў сувязі з эмацыйна-псіхалагічным станам беларускай лёгкаатлеткі Крысціны
Тимановской трэнерскім штабам нацыянальнай каманды па лёгкай атлетыцы прынята рашэнне аб спыненні выступу спартоўкі на гульнях Алімпіяды. Такім чынам адкліканая заявка спартоўкі на удзел у кваліфікацыйных забегах на 200 метраў і ў эстафеце 4 па 400 метров. Пры тым, што сама Крысціна сцвярджае, што ніякага нават медычнага агляду не праводзілася і што гэта ўсё хлусня. І вось такая аперацыя па ейнаму гвалтоўнаму вывазу з Токіа увогуле яна адразу адбілася ва ўсіх сусветных СМІ абсалютна. Трэба зазначыць, што беларускія чыноўнікі чарговы раз узялі новую вышыню у спаборніцтвах па стралянні ў свае ж ногі і літаральна адным сваім дзеяннем яны вярнулі Беларусь у інфармацыйную павестку. Зараз усе сусветныя СМІ кажуць пра Алімпіяду выключна пра кейс Тимановскай і пра тое, што ўстроілі беларускія чыноўнікі літаральна на пустым месцы. Ну, дарэчы, вось аўстралійскія журналісты запыталіся яшчэ ў аднаго беларускага спартоўца, які заваяваў бронзавы медаль на гэтай Алімпіядзе, у Максіма Недасекава. Як ён ставіцца да гэтай каманды, да гэтай вось сітуацыі вакол Крысціны Тимановскай, увогуле пра сітуацыю у нацыянальнай зборнай па лёгкай атлетыцы. Я зачытаю, як яе каментуе, як яе уласна записал специальный корреспондент пресс-болу у Токио Сергей Николаев. Мне не нравится этот человек, то бок, значит, Крысціна Тимановская. Она ведет себя высокомерно по отношению к команде и руководству. Считая, с ней поступили правильно. Она много говорит, но надо и отвечать за свои слова. Вось спадарства ёсць і такое меркаванне беларускай спартоўцаў. Дарэчы, сам Максім Недасекаў, як вядома, падпісаў праўладны ліст спартоўцаў. Так? І не толькі падпісаў, гэта адзін з тых спартоўцаў, якія прысутнічалі на таемнай інаўгурацыі Лукашэнкі. Ну і агулам Максім вядомы сваімі даволі дзіўнымі выказваннямі. У прыватнасці ён казаў, што выступае ён не для народу Беларусі, а для кіраўнікоў спартовай галіны. Бо гэта тыя людзі, якія вышэй за яго, таму усе вынікі ён паказвае для менавіта чыноўнікаў спартовых. Так тады ўзнікае пытанне, ці спорт па-за палітыкай, для каго ўсё ж такі гэтыя людзі, якія вось так заяўляюць, выступаюць, каго яны прадстаўляюць, ці беларусаў, ці беларускіх чыноўнікаў? Ну, мы бачым, што для беларускай улады, безумоўна, гэта пытанне палітыкі. Калі Лукашенка адпраўляў нашу дэлегацыю на Алімпіяду, гучалі словы пра вайну, пра патрыятызм, пра нейкі там нацыянальны гонар. Ён не казаў менавіта пра спартовыя дасягненні. Для яго гэта было абсалютна пытанне палітыкі. І мы бачым зараз, што беларускія улады з аднаго боку увесь час паўтараюць мантру пра тое, што спорт па-за палітыкай, менавіта вось гэтыя фразы прысутнічаюць у праўладным гэтым лісце, які прымушаюць падпісвацца спартоўцаў, а з іншага боку яны адным крокам, адным сваім дзеяннем проста паказваюць усяму свету пра тое, што ні пра які спорт тут не ідзе гаворкі, што гэта абсалютна яшчэ адна з граняў дыктатарскага рэжыму Лукашэнкі, які плоть от плоти просто паўтарае ўсё, што было за савецкімі часамі. Алесь, а на твой погляд, чаму вось такая сітуацыя здарылася з допінг-тэстамі? Няўжо вось у нацыянальнай зборнай, у алімпійскім камітэце не ведалі, што вось гэтыя дзве спартоўкі, якія, як аказалася, з гэтымі допінг-тэстамі не могуць прыняць удзел у гэтай эстафеце, ввогуле не могуць узяць удзел? І чаму тады давялося тэрмінова кагосьці шукаць? І вось была Крысціна Тимановская, ее абсолютно без усялякага ўзгаднення вырашылі паставіць на гэтую дыстанцыю. Ну, бо гэта звычайная практыка любога беларускага чыноўніка. То бок, неправільна лічыць, што ў спорце сістэма неяк адрозніваецца ад таго, што мы бачым у звычайным жыцці. Гэта звычайнае было проста галавацяпства. Ім было важней зрабіць колькасць падпісантаў за праўладны ліст гэты, так? Бо яны там кожны робіць нейкія справаздачы пра тое, колькі падпісалася, колькі у якой федэрацыі, у якім міністэрстве. Вось. Для іх гэта было важней. Яны проста, я ўпэўнены, што проста не прасачылі, не падумалі пра гэта. І, як правільна сказала Крысціна ў сваім першым відэа, якое яна пасля выдаліла з інстаграму, чаму за касякі іншых мусяць адказваць спартоўцы.
Ну і вось калі глядзець агулам на гэту алімпіяду, падавалася б, што у беларускіх уладаў і у Александра Лукашенка забралі ўсе, якія толькі можна спартовыя імпрэзы, якія планаваліся праходзіць у Беларусі. І вось алімпіяда это фактычна быў адзіны такі за апошні момант, калі Беларусь магла сябе заявіць як сапраўды добра падрыхтаваную, так, у спартовым сэнсе каманду, якая магла прадставіць Беларусь на міжнароднай арэне. Хотя и зараз и Беларусь находится в такой, можно сказать, сусветной фактычнай изоляции, так? Однако и не можно было без скандалу ось и у этой ситуации. На твой погляд, як эта ситуация ввогуле паўплывае на нацыянальны спорт, на беларускі спорт на міжнароднай арэне? Ну, на беларускі спорт уже, по-моему, цяжка паўплываць неяк, тому што мы бачым па выніках гэтай алімпіяды, што ўзровень падае. Зараз ёсць 2 медалі, але я думаю, што мы дойдзем да антырэкорду вось на гэтай алімпіядзе. А увогуле даволі дзіўная сітуацыя, я паўтаруся, што беларускія чыноўнікі проста зноў самі сябе падставілі. Яны паказалі, што яны з сябе ўяўляюць, паказалі, што ўяўляе з сябе беларускі спорт, што гэта проста адлюстраванне палітыкі Александра Лукашэнкі. І зноў на роўнай месцы яны зрабілі праблемы самі сабе, бо я не думаю, што гэта сітуацыя застанецца па-за ўвагай Міжнароднага алімпійскага камітэту, міжнародных арганізацыяў, прафсаюзаў спартоўцаў. Думаю, што гэта будзе мець працяг, і мы паглядзім, як будзе развівацца сітуацыя, таму што зараз Крысціна ўжо ў бяспецы, яна пакінула аддзел паліцыі ў аэрапорце. Ёсць інфармацыя пра тое, што некалькі краінаў ужо гатовы яе прыняць. І я думаю, рэакцыю Міжнароднага алімпійскага камітэту мы пабачым вельмі хутка і развіццё гэтай сітуацыі. Што ж, мы ў сваю чаргу будзем абавязкова працягваць гэтую тэму ў сённяшнім нашым нядзельным выданні. Дзякуй вялікі, Алесь, што расклаў па паліцах, як зараз гэта сітуацыя выглядае з Крысцінай Цімановскай. Александр Баразенко, наш спартовы аглядальнік, быў разам з намі ў студыі Белсат. Ну а зараз, спадарства, таксама тэма спартовая, бо зазнаюць ціск не толькі спартоўцы, аднак і беларускія заўзятары. Да прыкладу, ультрас — гэта тыя, хто сапраўды з'яўляецца вельмі яскравым прадстаўніком у беларускім футболе сярод беларускіх заўзятараў. Это людзі, якія заўзятараў і вулічных хуліганаў урэшце ў 2020 годзе ператварыліся ў пратэстоўцаў на мірных акцыях пратэстаў. І шмат хто з іх цяпер з'яўляецца палітычнымі вязнямі. Аднак тыя, хто пазбегнуў гэтага зняволення, змог з'ехаць за мяжу і цяпер знаходзіцца ў вымушанай эміграцыі. Наша журналістка ў Киеве Ірына Кананенка паразмаўляла з адным з такіх ультрасаў. Віталём, давайте паслухаем ягоную гісторыю ад'езда з Беларусі. Меня зовут Виталий. Я долгое время являлся одним из лидеров ультрас и определенных хулиганских групп Минского «Динамо». Сейчас по вынужденной причине живу и нахожусь в Украине. Я уехал из Беларуси немного раньше, чем все остальные, так как за свою деятельность уже давно был на виду, и против меня неоднократно, а в 2016 году последний раз было возбуждено уголовное дело, абсолютно подставное. Вот, и в августе, в июле, в конце июля 2020 года меня предупредили. Так сказать, последнее предупреждение мне сделали, что если я на выборы не уберусь из страны, то меня ожидает не очень веселое будущее. Еще намного не веселее, чем оно было до этого. Люди, которые менее были запалены, менее под крючком, некоторые, которые уже вот-вот находились под крючком, остались там, естественно, для того, чтобы
в нужное время быть там вместе, все вместе. Как и в любой стране, ультрасхулиганы – это активная часть, поддержка футбольного клуба. В данном случае наш футбольный клуб – это «Динамо Минск». Непосредственно, если так брать, внутри нашей кухни идет деление на ультрасхулиганов, там обычных людей, обычных фанатов. Вот. Ультрас непосредственно отвечают за сектор, за его подготовку перед матчем, за ультрас-шоу. Есть определенный рейтинг футбольных хулиганов. Они выясняют отношения за пределами стадиона с использованием всяких боевых искусств. Ну, не между собой, а с другими клубами. Есть клубы, с которыми мы враждуем, есть клубы дружественные. Посмотрите, когда уже в республике были уничтожены все маломальские какие-то организованные группы молодежи, политически ориентированные, такие как, ну, там, оппозиционные. В принципе, когда уже там все понятия с районов были убраны, да, когда район уже там не мог по себя представлять какую-то силу, вот, как таковой, то есть я там говорю про обычные там бригады там, пацанов там и прочее, то только, в принципе, футбольные фанаты остались единственной сплоченной массой людей, которые могли там в течение часа-двух собрать там 60-70 спортивных ребят там, ну, в Минске и дать отпор кому угодно. В определенных местах именно ультрас, объединенные силы разных футбольных клубов были вместе и пытались как-то противостоять властям. Вот. Но за неимением опыта, за неимением подручных каких-то средств, необходимых на эти все дела, должного противостояния не произошло. Множество СМИ сейчас уже, особенно здесь это чувствуется, в таких пролиберальных СМИ мы в основном выступаем как фашисты, нацисты там, и прочее, прочее, прочее. Основная идеология – это честь, любовь к своему клубу, дружба, взаимовыручка, помощь. Все эти добрые качества, которые дали нам боги, так или иначе приводят к любви к своей стране, любви к своей истории, любви к своему языку, любви к своей идентичности, да, как бы там сейчас там не все не пели песни, но мы являемся, любим прежде всего все свое, свою культуру, себя, и я думаю, многие из парней, у которых уже есть дети, также воспитают своих детей. Спадарства, працягваем тэму скандалу на Алімпіадзе ў Токіё. Ужо зараз у нашай студыі з'явіўся адказны за знешнюю палітыку і гандаль у народным антыкрызісным управлення. Таксама былы генеральны сакратар Нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі Анатоль Котаў. Спадар Анатолий, вітаю вас. Добрый вечер. Скажите, калі ласка, ці вы чакалі развіццё такіх падзеяў, як сёння ось склалася вакол лёгкаатлеткі Крысціны Цімановскай? Ну, шчыра кажучы, што, канешне, не, таму што гэты скандал, ён зусім на пустым месцы. Спортсменка выказалася з такой даволі справядлівай крытыкай, што яе прымушаюць выступаць у іншай дысцыпліны, да якой яна не была прыгатаваная увогуле. А самае галоўнае, што вось гэта сітуацыя яна сталася магчымай толькі таму, што спортивный менеджмент Федерации легкой атлетики допустил помылку, и у выніку гэтай помылки 3 спортсменки из этой федерации, 2 менавіта удзельніцы эстафеты, яны не были допущены до олимпийских гульняў у Токио. И вось справедливое обурэнне, что нельга затыкать дзіркі, а трэба адказваць за свои помылки, яно выклікала нейкую такую хвалю хейту у дзяржаўных медыа і у прадзяржаўных сацыяльных медыа. І сама сітуацыя яна выйшла з-пад пэўнага кантролю у Токіа.
І нават сёння мы ведаем, што Крысціна яшчэ за гадзіну да таго, як за ёй прыйшлі весці ў аэрапорт, яна не была упэўненая, што яе павязуць дамой, і ўвогуле яе жаданнем было працягваць сваё выступленне на алімпійскіх гульнях. Заўтра раніцой па японскім часе яна павінна была ўдзельнічаць у сваёй дысцыпліне 200 метраў, але вось ёй так вельмі нечакана сказалі збіраць рэчы і фактычна прымусова адвязлі ў аэрапорт. І вось з гэтага моманту гэты скандал, які спачатку меў характар памылкі ўправлення, ён перарос у такую вялікую палітычна-дыпламатычна-спартовую нейкую блытаніну, і якую можна параўнаць толькі з горшымі часамі Савецкага Саюза. Скажыце, вось для Крысціны што гэта значыць? Яна цяпер, наколькі разумею, губляе магчымасць выступіць на сваіх дыстанцыях. Фонд спартовай салідарнасці дапамог Крысціне вельмі аператыўна падаць іск у міжнародны спартовы арбітраж. Ёсць спецыяльныя аддзелы на алімпійскіх гульнях, якія разглядаюць справу на працягу 24 гадзін. Канешне, у гэтай стрэсавай сітуацыі мы не вельмі спадзяёмся, што ёй дадуць фізычна выступіць, але прынамсі зафіксаваць яе намер і яе гатоўнасць бароцца да апошняга, і менавіта як спартсмена, гэта вельмі важна паказаць тое, што яна перадусім спартсменка, якая проста выказалася за такі нармалёвы падыход да ўпраўлення. Але, на жаль, як заўсёды, як з тым рэйсам Ryanair, улада на пустым месцы на Беларусі стварыла вельмі небяспечны для яе палітычны скандал, таму што ўсе тыя, хто дапамагалі вывозіць Крысціну, яны, напэўна, зрабілі гэта уразрэз з алімпійскай хартыяй, а можа нават і ўразрэз з крымінальным кодексам Японіі. Я ведаю таксама, што Народнае антыкрызіснае ўпраўленне вызвалілася наладзіць сувязі дыпламатычныя, каб дапамагчы Крысціне ў гэтай сітуацыі. У нас ёсць таксама заява кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Паўла Латушка, які заявіў, што Крысціну Цімановскую вырашылі эвакуяваць з Токіо ў Менск па асабістым загадзе Александра Лукашэнкі. Давайте паслухаем. Я обращаюсь к белорусской диаспоре в Японии, ко всем представителям мировых СМИ, которые сейчас освещают Олимпиаду в Токио. В связи с тем, что белорусская спортсменка Крысціна Цімановская выступила с критикой национальной сборной в связи с нарушением правил и процедур участия спортсменов в Олимпийских играх, лично указанием Лукашенко принято решение ее эвакуировать, вывести за пределы Токио, вернуть в Беларусь. Ее будут сопровождать 3 человека спортивного телосложения. Очень важно оказать нашей белорусской помощь, гражданке Республики Беларусь, которая просто высказала свою позицию, свое мнение. Трэнер нацыянальнай зборнай па лёгкай атлетыцы заяўляў у размове з Крысцінай, што ёй нічога не пагражае, нават даваў сваю галову на адсячэнне. А як вы, спадар Анатоль, лічыце, што б магло стацца з Крысцінай Цімановскай у выпадку, калі бы она ўсё ж такі была вось так вывезена ў Беларусь? Ну, ведаеце, што ў той стужцы, словы з якой вы узгадалі, якая зараз гуляе па інтэрнэце, вынікае, што ёй пагражала якраз вельмі небяспечная сітуацыя, калі б яна не маўчала. Прыехаць сядзець маўчаць і баяцца, вось гэта запалохаць, гэта было асноўнай мэтай гэтай амаль 20-хвіліннай у суме размовы. І што адбываецца з людзьмі ў Беларусі, якія вось так вось выказваюцца, тым больш, што няма ніякіх падстаў не верыць спадару Паўлу Латушку, які казаў аб тым, што гэта рашэнне было прынятае на самым высокім узроўні. Хутчэй за ўсё, насамрэч так і адбылося. Гэта значыцца, што вось нейкая такая ступень небяспекі, яна была насамрэч вельмі высокая, ну,
на дзяўчыну вельмі лёгка маглі завесці крымінальную справу па нейкім эканамічным артыкуле за тыя самыя, не ведаю, камандзіровачныя, якія на яе патрацілі, а яна вось не выступіла у сваёй дысцыпліне і яшчэ адмовілася ад дадатковага бонуса ад Беларускай федэрацыі лёгкай атлетыкі. Гэтыя рэчы ў беларускай рэчаіснасці робяцца вельмі лёгка, таму я лічу, што яна прыняла вельмі такое ўзважанае рашэнне і з улікам таго, што напэўна такіх размоў у яе адбылося больш, чым тое, што вось зараз гуляе па інтэрнэце, яна прыняла свядомае рашэнне, а вось тыя, хто з ёй размаўлялі, яны павінны задумацца аб тым, што чакае іх у далейшым будучыні пасля вось такіх вось заяў. Я думаю, што такі псіхалагічны ціск аказваўся на Крысціну. Мы чулі на гэтым запісе, як яна плача. Пазней яна распавяла журналістам трыбуны, што да яе прыводзілі псіхолага, які таксама спрабаваў яе пераконваць і таксама там на месцы сябе пераставіць. Спадар Анатолій, я вас прапаную вам і нашим слухачам яшчэ раз паслухаць урывак з гэтай размовы, а пазней вернемся, яшчэ раз абмяркуем гэта. Поступило такое указание. Ты сегодня улетаешь домой. И выслушай до конца только. Не делай никаких поспешных выводов. Вся ситуация в том, к тебе очень большая просьба. Ты приедь домой, и нигде ничего не пиши, не комментируй. Вот я тебе передам слово в слово, как мне сказали, чтобы не было потом. Если ты хочешь выступать дальше, выступать за Республику Беларусь, то послушай вот то, что тебе рекомендуют. Приедь и просто не знаю куда, поедь там домой, куда тебе есть возможность поехать, я не знаю, к родителям, куда угодно. И просто отпусти эту ситуацию. Иначе, чем ты больше дергаться, знаешь, как это, когда муха попадает в паутину, чем больше она крутится, тем она больше запутывается. Я тебя просто вот прошу это понять и принять. Вот вера говорит православная, понимаешь, она говорит так: смирись. Смирение человека растет, понимаешь, смирись. Не выставляй свою гордыню. Второй я тебя гордыня буду говорить: нет, не надо, ты что? И начинает тебе опять вот круговорот дьявола брать и крутить тобой, понимаешь? Вот так люди суицидом заканчивают, к сожалению. Я тебе даю голову на отсечение, Кристина, что с тобой будет все нормально. Ты слышишь меня? Вот своими детьми клянусь. Давай, ты можешь еще немножко поплакать, я пойду сейчас за Валенку скажу, что все нормально, мы согласны на это решение. Я не сказала, что я согласна. Сколько тебе надо подумать? У нас времени тоже нет. Вы думаете, что это если я сейчас так сделаю, я вернусь домой, я захочу дальше заниматься спортом? Почему нет? Если даже вы меня оставите? Ну, Юрий Моисеевич да нейкай веры заклікае, да смирения, так ввогуле як разглядаць гэтую размову, гэтыя словы. Тут і прынамсі гучаць намёкі на тое, што людзі ў такіх сітуацыях могуць скончыць жыццё самагубствам. Ну вось таму гэта было відавочнае запалохванне і спроба вось гэта смецце пад плінтус там замесці. Але не атрымалася. На жаль, для вось тых, хто прыняў удзел у гэтай ганебнай сітуацыі, не атрымалася замесці смецце, а колькі такіх сітуацый у беларускім спорце, ды і не толькі ў спорце, зараз адбываецца, калі, нягледзячы на нейкі гвалт, на нейкі ціск, проста запалохваюць людзей і кажуць: змірыся, прызнай, што ты раб, і выконвай без аніякага аспрэчвання нашы загады. І людзі нават не разумеюць, што ламаючы псіхіку спартсменкі, яны сапраўды ствараюць сітуацыю, калі нейкая матывацыя далей займацца спортам, далей працаваць на імідж той краіны, якую прадстаўлялі гэтыя трэнеры,
ён просто знікае. Яны дэматывуюць людзей, ну а пагроза там нейкія алюзіі з суіцыдам, яны вельмі небяспечныя вось менавіта з пункту гледжання крымінальнага кодексу і японскага заканадаўства таксама. Таму гэта ўсё будзе мець свае наступствы. Якія наступствы, спадар Анатолій, для беларускага спорту і для нацыянальнай зборнай Беларусі на гэтай алімпіядзе будуць мець вось гэтая сітуацыя? Беларускі спорт, на жаль, у чарговы раз прадэманстраваў тое, што вельмі цяжка лічыць на падтрымку тых, хто знаходзіцца ў камандзе, на тваіх трэнераў, якія з'яўляюцца для спартсмена амаль айцамі, на сваіх паплечнікаў, якія могуць яшчэ дазволіць і нейкія ганебныя выказванні аб тым, што так табе і трэба было. Вось. Але заўжды можна лічыць на міжнародную спартовую салідарнасць, таму што адным з першых на сітуацыю з Крысцінай адклікнуўся прэзідэнт еўрапейскіх алімпійскіх камітэтаў, спадар Спірас Капралас. Ён звярнуў увагу міжнароднага алімпійскага камітэту, які ўжо быў незадаволены тым, што адбываецца ў беларускім спорце. І ўжо уводзіў санкцыю адносіны да нацыянальнага алімпійскага камітэту. Я не хочу тут прагназаваць, што можа зрабіць і аргкамітэт гульняў і міжнародны алімпійскі камітэт, але вось такія выказванні яны могуць быць падставай для таго, каб удзельнікаў вось гэтай акцыі і тых, хто суправаджаў іх, проста выдалілі з алімпійскіх гульняў і адправілі на радзіму. Вось, у дачыненні да беларускага нацыянальнага алімпійскага камітэту гэта можа стаць падставай для ўвядзення дадатковых санкцыяў як да структуры. Тым больш, што міжнародны алімпійскі камітэт аб этом неаднаразова казаў, што далейшыя парушэнні правоў спартсменаў яны будуць карацца. Ці можа быць нейкая рэакцыя з боку Александра Лукашэнкі, з боку, магчыма, там нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі? Якая можа быць рэакцыя ў сувязі з гэтай сітуацыяй? Ну, праўдападобна, што яна будзе чаканая, аднак ці будуць, напрыклад, зноўку беларускія прапагандысты выкарыстоўваць гэтую сітуацыю для прыдання як бы сабе нейкіх бонусаў у развіцці вось асвятлення гэтай сітуацыі вакол Крысціны Цімановскай, на ваш погляд? Канешне, яны ўжо выкарыстоўваюць гэтую сітуацыю, спрабуюць развярнуць сітуацыю ў свой бок. Ніхто насамрэч не хоча разбірацца ў прычынах, чаму так адбылося, чаму вось менавіта тыя, хто дапусцілі памылкі з фармаваннем спартовай дэлегацыі, яны не пакараныя, а як заўсёды крайнім спрабуюць зрабіць найбольш беспраўную асобу, то бишь спартсменку маладую, дзяўчыну, на якую вельмі лёгка псіхалагічна ціснуць. Вось гэты хейт, ён паявіўся адразу пасля яе эмацыйнай заявы аб тым, што нешта робіцца не так. І сёння таксама ўжо пайшлі каментары, што яна быццам бы гэта ўсё робіць за нейкія грошы, за камандзіровачныя, што ёй шкада. Не, насамрэч сітуацыя ў іншым. Па-першае, не трэба ўсіх мераць па сабе, што ўсё толькі за грошы. Гэта сітуацыя была справакавана кіраўніцтвам спартовай дэлегацыі Беларусі ў Токіо, Беларускай федэрацыі лёгкай атлетыкі, і менавіта яны павінны паносіць за гэта адказнасць. Чаму? За іх памылкі беларуская дзяржава, так бы мовіць, выдала на падрыхтоўку усіх удзельнікаў эстафеты даволі вялікія грошы, якія былі проста змарнаваныя. Скажыце, калі ласка, спадар Анатолій, вось яшчэ у інтэрнэце, калі мы назіраем, як адрэагавалі інтэрнаўты, самыя беларусы, у гэтай сітуацыі некаторыя падкрэсліваюць, што вось, ну, маўляў, яшчэ адной
прыхільніцай Александра Лукашэнкі, маўляў, стала меней, так, маючы на ўвазе Крысціну Ціманоўскую. Больш за тое, некаторыя дзяржаўныя тэлеканалы падкрэслівалі, што гэта, як мы з вами ўжо абмяркоўвалі, акцыя выключна такая справакаваная, правда? Ці варта ввогуле так разглядаць, што тыя спартоўцы, якія зараз на Алімпіядзе ў Токіо прадстаўляюць Беларусь, гэта менавіта тыя спартоўцы, якія адназначна падтрымліваюць дзеючую ўладу? Ну, па-першае, не, нават тыя, хто падпісаўся пад, так бы мовіць, праўладным лістом, яны увогуле могуць нікога не падтрымліваць, ані гэты бок, ані апазіцыю, так? Таму што спартоўцы, яны жывуць у сваім свеце. Але вось якраз тое, што адбывалася ў Беларусі, пачынаючы з мая папярэдняга году, набрало моц у жніўні, вось гэты гвалт, яны дасталі нават і спартсменаў з нейкай такой сваёй хаткі, з нейкага такого свайго зачыненага свету, у якім яны жылі, дзе спорт, трэніроўкі, трэнер і спаборніцтва, і ўсё, іх больш нічога не кранала. А вось гэтае зло, гэтая бяда, яны могуць зараз проста закрануць любога. Таму сталі больш эмацыйна рэагаваць, тым больш, што спартсмены ў Беларусі гэта сапраўды тыя людзі, да думак якіх, да словаў якіх у Беларусі прыслухоўваюцца, гэта такія лідары мнений. Гаспадар Анатолій, я яшчэ раз прапаную вам і ўсім нашым гледачам, тыя, хто глядзіць наш сённяшні стрым, паглядзець наступны матэрыял Александра Баразенкі пра то, як развіваліся падзеі вакол сітуацыі у Токіо з Крысцінай Ціманоўскай, а пасля вернемся і яшчэ раз абмяркуем гэтую тэму. Беларускія спартовыя чыноўнікі надумалі гвалтоўна вывесці з Токіа ды пазбавіць права выступу на Алімпіядзе бягуню Крысціну Ціманоўскую. Раніцаю 1 жніўня, за дзень да старту Ціманоўскай на дыстанцыі 200 метраў, прадстаўнікі беларускай дэлегацыі вывезлі спартоўку ў аэрапорт Токіа ды набылі ёй квіток на самалёт. Крысціна Ціманоўская заявіла, што ёй ніхто не патлумачыў прычыны высылкі ў Беларусь і што гэта адбываецца супраць ейнай волі. Я прошу Международный олимпийский комитет о помощи. На меня было оказано давление, и меня пытаются вывести из страны без моего согласия, поэтому я прошу Международный олимпийский комитет вмешаться в это. Беларускі фонд спартовай салідарнасці, які першым паведаміў пра сітуацыю з бягуняй, заклікаў Міжнародны алімпійскі камітэт, міжнародныя арганізацыі і беларускую дыаспару ў Японіі ўмяшацца і дапамагчы лёгкаатлетцы. У сітуацыю ўключыліся валанцёры ды паліцыя Японіі. Она сейчас с японской полицией в специальной зоне, она сейчас без связи. Находится к ней, выехали представители японского МИДа и представители дипкорпуса стран ЕС в Токио. Поэтому с ней все в порядке, она полностью в безопасности. Імаверную прычыною такой атакі на Ціманоўскую сталася сітуацыя вакол беларускай каманды ў эстафеце 4 па 400 метраў. Беларускія чыноўнікі не забяспечылі патрэбнай колькасці допінг-тэстаў для ўдзельніц каманды Ганны Михайловай і Крысціны Малярчук, у выніку чаго тыя былі недапушчаныя да спаборніцтваў. Недакамплект надумалі закрыць нестандартна. У пятніцу на эстафету дазаявілі бар'ерыстку Эльвіру Герман і спрынтарку Ціманоўскую, абедзвюх без іхнага ведама. Крысціна Ціманоўская эмоцыйна адрэагавала на такую самадзейнасць штабу. Оказывается, что наше очень крутое начальство решило, как обычно, все за нас. Они накосячили с девчонками, у которых не хватает достаточно тестов, чтобы прилететь на их первую в жизни Олимпиаду. И они решили сделать ход конем и запустить меня в эстафету. Класс, ребята, молодцы! Почему же мы должны расплачиваться за ваши косяки? Если вы накосячили с девочками, с их допинг-тестами, с их пробами, плевать, с чем угодно. Почему я должна расхлебывать эти проблемы? Пасля гэтае заявы на Ціманоўскую пачалася сапраўдная атака на дзяржаўным тэлебачанні ды праўладных тэлеграм-каналах. У выніку спартоўка выдаліла відэа з соцсеткі і рыхтавалася да старту на сваёй кароннай дыстанцыі 200 метраў, які быў запланаваны на 2 жніўня. Ніхто не адбярэ ў мяне мару. Спорт назаўжды ў маім сэрцы, але я буду змагацца за сваё. Нават калі гэта будзе мой апошні выхад на дарожку, я хачу атрымаць ад гэтага максімальны кайф. Я хачу запомніць гэты дзень.
Дзякуй за падтрыманне. Аднак спартовыя чыноўнікі пастанавілі інакш. Раніцаю Крысціну Цімановскую даставілі ў аэрапорт у суправаджэнні двух беларускіх спартовых функцыянераў. Пасля таго, як інфармацыя аб высылцы Цімановскай прасачылася ў СМІ, з'явілася афіцыйная пазіцыя Нацыянальнага алімпійскага камітэту. Паводле заключэння лекараў у сувязі з эмацыйна-псіхалагічным станам беларускай лёгкаатлеткі Крысціны Цімановскай трэнерскім штабам нацыянальнай каманды па лёгкай атлетыцы прынятая пастанова аб спыненні выступлення спартоўкі на гульнях 32-й алімпіяды. Спартоўка баіцца вяртання ў Беларусь і мае намер прасіць палітычнага прытулку ў адной з еўрапейскіх краінаў. Беларускі нацыянальны алімпійскі камітэт і так знаходзіцца под санкцыямі. МАКа Віктор Лукашенко не прызнаны кіраўніком. Ну і ось гэтым інцыдэнтам яны яшчэ больш паменшылі свае шансы на нейкае канструктыўнае развіццё ось гэтага канфлікта наконт прызнання. У міжнародным алімпійскім камітэце заявілі, што сочаць за сітуацыю з Крысцінаю Цімановскай. Пра неабходнасць неадкладнага ўмяшальніцтва ў сітуацыю з беларускай спартоўкай заявіў і галава еўрапейскіх алімпійскіх камітэтаў Спірас Капралас. Алесь Баразенка, Белсат. Спадар Анатолій, ну і власне пытанне, як далей будуць развівацца падзеі вакол гэтай сітуацыі? Ну, самае галоўнае, каб Крыстына была ў бяспецы, і гэта ўжо, так бы мовіць, забяспечана на тэрыторыі Японіі. Там прынятыя пэўныя захады з дапамогай беларускай дыяспары, якая зноўку паказала, што беларус беларусу беларус. І вось гэтая салідарнасць, якая з'явілася ў гэтым годзе, яна сапраўды дапамагла дзяўчыне вытрымаць тую вельмі непрыемную псіхалагічную сітуацыю, у якой яна апынулася. Яе кейсам зацікавіліся вельмі сур'ёзна ў ААН і Міжнародным алімпійскім камітэце. Беларуская дыяспара і фонд спартовай салідарнасці разам з народным антыкрызісным управленнем працягнуць ёй дапамагаць. Спадзяемся, што праз некалькі дзён Крысціна зможа пакінуць тэрыторыю Японіі, каб патрапіць на тэрыторыю краіны, аб якіх яна казала, то бишь прыляцець у Еўропу, і далей будзем каардынавацца, каб дапамагчы ёй, па-першае, уладкавацца і па магчымасці працягваць спартовую кар'еру. Спадар Анатолій, ну тут важна падкрэсліць, каб усе гэтыя міжнародныя спартовыя структуры, і ААН, у тым ліку вы закранулі, сказалі, разглядалі гэтую сітуацыю выключна ў кантэксце палітычнага ціску такога, праўда? Не проста нейкай выключнай сітуацыі там з допінг-тэстамі, так, і з нейкім непаразуменнем. Беларуская ўлада, яна сама пераўтварыла звычайны крызіс, дробную сітуацыю насамрэч у вялікі палітычны крызіс, і зноўку Беларусь на першых радках усіх газетаў, і гэта зноўку не вельмі прыемная для беларускіх уладаў сітуацыя. Дзякую вам вялікі за гэты каментар. Спадар Анатолій, спадарства, нагадаю, у нашай студыі быў Анатоль Котаў, былы генеральны сакратар Нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі, ну а сёння адказны за знешнюю палітыку і гандаль у народным антыкрызісным управленні. Дзякую яшчэ раз, спадар Анатолій. Ну а мы, як кажуць, ад адной тэмы з Цімановскай да не менш важнай іншай тэмы, да Святланы Ціхановскай. І тут варта падкрэсліць, што сёння мы падводзім вынікі двухтыднёвага візіту Святланы Ціхановскай ў Злучаныя Штаты. Гэта сустрэча на самым высокім узроўні, у тым ліку з дзяржаўным сакратаром ЗША, таксама з прэзідэнтам Злучаных Штатаў Джо Байденам. Ужо ў хуткім часе ў гэтай студыі з'явіцца наш журналіст Сергей Пацасона, які уважліва сачыў за гэтымі падзеямі. Ну а пакуль прапаную спадарству размоў з самой спадарняй Святланы, таксама з дарадцам Святланы Ціхановскай, Фрэдакам Вечорка. Визит в Злучаныя Штаты Америки завершается, и час на выники. Вітаю, спадарня Святлана, и давайте по пунктах, чего атрымалася досягнуть тут. Удалось достичь полной политической поддержки со стороны США, что самое главное, политической воли. После поездки начинается самая тяжелая работа на самом деле, потому что все договоренности
которые были достигнуты, их надо прорабатывать. И по поддержке белорусов, по поддержке средств массовой информации. Вот мы, например, говорили о открытии белорусской службы «Голоса Америки», и дальше идет проработка. Мы встречались с послами Евросоюза. Дальше идет коммуникация по каким-то конкретным проектам, и встречались в Сан-Франциско со специалистами с IT-сферы, белорусами, которые уехали, которые достигли успехов, говорили о том, каким образом можно выстраивать IT-сферу в Беларуси, и вот они нам такую мысль предложили, что надо начинать с изменения законодательства об IT-сфере, и вот сейчас только начинается эта работа. То есть это как бы установление связей, все, что здесь было, а сейчас труд начинается. Ну, але самае галоўнае спатканне тут няма ніякіх сумневаў, што гэта візіт у Белы дом. Давялося скарэктаваць вельмі моцна планы. У Сан-Франциско дзень быў пякельны абсалютна, бо ўсё змясцілі з 2 дзён у 1 дзень, але не адмаўляюць прэзідэнту Джо Байдену. Як гэтая сустрэча? Да, на самом деле она в последний момент ее согласовали. Ну, нас пригласили в последний момент, мы уже были в Нью-Йорке, и мы вылетели в срочном порядке. И я, конечно, волновалась, потому что не каждый день такое случается, но встреча была настолько теплой и душевной. Вот так должен, как по моему мнению, вести себя президент демократической страны. Встреча длилась недолго, порядка 15 минут, но было сказано все. Читалось между строк, и здорово. Пані Святлана, падаецца, ўжо ўсё зроблена. І прэзідэнт сустрэўся, і дзяржаўны сакратар сустрэўся, і спадарня амбасадар Джулі Фішер была проста на кожным кроку на ўсіх сустрэчах у Вашынгтоне. І дарацца сустракаліся і кангрэсмены, і сенатары. Некаторым усё адно мала. Святлана Ціхановская тое не так зрабіла, слова не такое сказала. Кароткае гэтае спатканне было ў Белым доме, ці яшчэ што-небудзь. Як задаволіць усіх гэтых людзей? Што ім адказаць? Ну, всем мил все равно никогда не будешь, и это работа некоторых людей обливать грязью тех, кто борется за свободу, за новые выборы. Поэтому просто не надо отвечать, а делать дальше то, что ты делаешь. Робіце вельмі шмат, і гэта таксама пацвярджаюць дыяспары, якія прыходзяць вас падтрымліваць. Абсалютна цёплыя, небывалыя сустрэчы з дыяспарамі адбываюцца горад за горадам. Зараз таксама і ў Лос-Анджелесе. Гэтая дыяспора — гэта огромная энергия для вас. Да, это огромная энергия. Конечно, прежде всего я подпитываюсь энергией от людей, которые в Беларуси, их смелостью. Но в каждой стране встреча с диаспорой — это для меня особое событие, самое приятное. Опять же, каждый по маленькому шажочку, чтобы кому-то стало легче переносить то, что близких в тюрьме, либо кому-то релокацию легче перенести. То есть и финансово помогают, и помогают морально. То есть они сами гордятся тем, что вот так получилось объединиться. Они гордятся тем, что они белорусы. И эта энергетика чувствуется. Вы только не сдавайтесь. Продолжайте, пока все равно мы победим. Еще чуть-чуть. Победа уже вот близка. Пані Святлана, таксама галоўнае пытанне ў беларусаў. Яны глядзяць з надзеяй, пішуць нам каментары, дзякуюць, што даем гэтую надзею. Ці вы адсюль з Амерыкі вязеце беларусам надзею, і калі ж гэтая перамога? Ответ на вопрос я точно не везу. Когда победа — это решать белорусам. Сейчас наша задача — это сосредоточить весь международный фокус на Беларуси, потому что иногда это бывает сложно, когда нет массовых протестов, нет историй, и тяжело концентрировать внимание на нашей стране. И в этом заключается моя работа, чтобы мобилизировать международное сообщество, чтобы каждый раз напоминать, что вот мы белорусы, даже если не видно, хотя вот у меня женщины наши, вчера был небольшой марш женский, что мне так вот душу греет, что
все равно выходят понемножку, по чуть-чуть безопасно. И для того, чтобы не падал, не то чтобы интерес и внимание, нужно рассказывать, нужно выступать в прессе бесконечное количество раз. Пока, знаете, дать возможность белорусам снова собраться с духом, обрести уверенность. Она никуда, наверное, и не уходила, но просто она сейчас спрятана из насилия, из-за репрессий, но все равно этот дух перемен, он все равно никуда не уйдет из Беларуси. Я говорю, пока хотя бы один чей-то родственник будет находиться в тюрьме за невиновный человек за выражение своего мнения, люди будут идти вперед. Это не закончится, и наша задача сейчас подготовить все для того, чтобы, когда режим падет, мы быстро перешли к новым выборам, чтобы ОБСЕ было готово, чтобы присылали наблюдателей, чтобы переходный период во время переговора выяснили, кто будет управлять страной, там координационный совет, или это все будет решаться при обсуждении. Ну што ж, з Галівуду адразу ў студыю Белсат Сергей Падсасоны разам з намі. Прывітанне. Прывітанне, Віталь. Вітаю спадарства ўжо сапраўды з нашай студыі не са Злучаных Штатаў, літаральна з самалёту сюды. Які ўражанні? Першае пытанне, я думаю, што вельмі была насычаная паездка, як і для Белсату, гэтак і для самой Светланы Ціхановскай. Так, паездка, я здагадваўся, што гэта будзе вельмі інтэнсіўна, але не здагадваўся, што настолькі інтэнсіўна, таму што, па-першае, розніца ў часе вельмі вялікая. Калі мы гаворым пра Вашынгтон і Нью-Йорк, то розніца ў часе 6-7 гадзінаў з Беларуссю. А калі мы гаворым пра Каліфорнію, Сан-Францыска і Лос-Анджелес, гэта 10 гадзінаў розніцы ў часе. Гэта ускладняе фізічны стан, але трэба таксама устаць вельмі рана дзеля таго, каб выслаць, паспець матэрыялы ў Варшаву, у рэдакцыю. Гэта таксама азначае, што ты павінен вельмі рана пачаць працу. Потым вельмі насычаны графік Святланы Ціхановскай. Не было такога дня, каб гэты дзень быў вольны ад нейкіх спатканняў, працы і так далей. Больш за тое, часам у дзень Святлана Ціхановская ад раніцы да вечара мела блізу 10 розных сустрэчаў. І гэта не проста сустрэчы, ведаеце, папіць кавы. Гэта сустрэчы, дзе трэба прамаўляць па-ангельску, адказваць на пытанні, даваць інтэрв'ю для розных вельмі сур'ёзных медыяў, сустракацца з вельмі сур'ёзнымі палітыкамі. Гэта небывалы графік. І ўсё ж таки мы бачылі, наколькі высокім узроўні яе сустракалі, гэтай сустрэчы з самім прэзідэнтам Злучаных Штатаў. Як там звярталіся да Ціхановскай, які ўспрымалі ўвогуле у Вашынгтоне, у Нью-Йорку, у Каліфорніі? Адназначна гаворка ідзе пра прэзідэнта альбо пра прэзідэнта электа, так, абраную прэзідэнтку краіны, дзяржавы. Калі мы гаворым пра дыяспары, якія прыходзяць на сустрэчы, гэта ў Вашынгтоне, ў Нью-Йорку, у Сан-Францыска, ў Лос-Анджелесе, гэтыя людзі ішлі на сустрэчы, беларусы ішлі на сустрэчы са сваёй прэзідэнткай. Пра гэта яны адкрыта ўвесь час кажуць. Калі мы гаворым пра сенатараў, калі мы гаворым пра кангрэсменаў, то яны таксама вельмі часта мы чулі гэта, гаварылі спадарыня прэзідэнт. Напрыклад, у Крамянёвай даліне, калі ў Стэнфордзе прамаўляла Святлана Ціхановская, то абсалютна спадарыня прэзідэнт гэты зварот гучаў увесь час. Калі мы размаўлялі са спадарыняй амбасадар Джулі Фішер, то яна казала пра тое, што цяжка даведацца вынік, вынік выбараў. Тут Дзярждэпартамент не ўжывае слова прэзідэнт, але таксама ён і не ўжывае слова прэзідэнт у стасунку да Лукашэнкі. Ці самая Святлана Ціхановская пачувалася сябе там прэзідэнткаю? Святлана Ціхановская, трэба сказаць, калі ты глядзіш, як яна захоўваецца, як яна паводзіць сябе, як яна размаўляе з гэтымі, вельмі высокімі асобамі, то не сорамна абсалютна. Не сорамна абсалютна. Можна казаць на Святлану Ціхановскую рознае, і пішуць каментары самыя розныя. Але калі яна выходзіць, прамаўляе па-ангельску, адказвае на пытанне,
калі яна выглядае стыльна. Прамовы, як некаторыя кажуць, што і дарадцы напісалі, яна іх чытае, гэта не так. Дарадцы узгадняюць з ёй гэтыя прамовы, але вельмі часта Святлана Ціханаўская сама па-ангельску, як, напрыклад, было пры адкрыцці кокусу сябры Беларусі, групы кангрэсменаў, якія будуць займацца выключна справамі Беларусі, Святлана Ціханаўская напісала па-ангельску гэтую прамову сама, абсалютна. І усе яе чулі упершыню, дарадцы таксама. Святлана Ціханаўская садзілася з намі на інтэрв'ю, і гэта не былі пытанні, якія былі ўзгодненыя. Таксама першае інтэрв'ю па-беларуску яна дала нашаму тэлеканалу. На гэта трэба звярнуць увагу. Ведаеце, можна заўсёды дачапіцца да чагосьці, шукаць, як я кажу, дзіркі ў цэлым, так, вось у гэтым падарожжы, у паводзінах, у касцюме, ці ў прычосцы, ці яшчэ штосьці. Але мне падаецца, што гэта прэзідэнт, за якога не сорамна. Яшчэ одно пытанне, і шмат кажа пра тое, што гэта сапраўды вялікі поспех каманды Святланы Ціханаўскай, сустрэчы на такім узроўні. А ў самім офісе, у самой камандзе Ціханаўскай гэта разглядаюць як вялікі поспех? Абсалютна. І тут няма ніякіх сумневаў, што гэта поспех. Ну, адбыліся ўсё, што можна было адбыцца. Што яшчэ? Паляцець у космас у Злучаных Штатах? Ну, гэта абсурдныя нейкія прэтэнзіі. 2 візіты ў Белы дом за тыдзень. Сустрэча з дзяржсакратаром, сустрэча з прэзідэнтам, які асабіста запрашае Святлану Ціханаўскую. Больш за тое, гэта не проста сустрэча. Гэта цалкам захаваныя пункты пратаколу як з кіраўніком дзяржавы. Гэта вельмі важна падкрэсліваць. І тое, што выцягваюць нейкія пячэнькі, то гэта таксама пэўны рытуал Белага дому, дзе кожны прэзідэнт мае свае рэцэпты для пячэння. І жэст гэтай цеплыні – гэта таксама прызнанне прэзідэнта цеплынёй сваёй. Дзяржсакратар прымае. Былыя дзяржсакратаркі Модлен Олбрайт, так і Кандаліза Райс. Гэта асобы, якія маюць вельмі сур'ёзны ўплыў. Сенатары, кангрэсмены, амбасадары ўсіх краінаў Еўразвязу. Мала? Сергей таксама паразмаўляў з дарадцам Святланай Ціханаўскай Франакам Вячорка. Напэўна, пра поспех гэтай паездкі давайце паслухаем, пазней вернемся і працягнем нашу размову. Пра вынікі візіту Святланы Ціханаўскай у Злучаныя Штаты з дарадцам Франакам Вячорка. Франак, вітаю. І па пунктах, што ўдалося дасягнуць, з чым вяртаецеся? Самае галоўнае, што Беларусь трапіла на парадак дня ЗША. Ёсць дамоўленасць павелічэння падтрымкі праваабаронцам і медыям. Будзе ўзнята пытанне стварэння беларускай службы «Голаса Амерыкі» і павелічэння фінансавання радыё «Свабода» беларускай рэдакцыі. Створаны кокус у Палаце прадстаўнікоў і будзе створаны ў Сенаце. Увосень адбудуцца слуханні ў Хельсінскім камітэце Кангрэсу ЗША па Беларусі. І ёсць папярэднія дамоўленасці пра тое, што будуць уведзеныя сектаральныя санкцыі супраць прадпрыемства нафтахімічнага комплексу, калі іх угнаенняў, разглядаюць таксама фінансавыя санкцыі. Таксама ішла гаворка пра павелічэнне падтрымкі грамадзянскай супольнасці, і мы абмяркоўвалі макрападтрымку на выпадак пераменаў. Амерыканцаў вельмі зацікавіла наша праца у кірунку стварэння візіі Беларусі пасля Лукашэнкі, і яны гатовыя дапамагаць не столькі фінансава, колькі экспертызай. Мы ўсе ведаем, што ў Злучаных Штатах Амерыкі выдатныя эксперты, прафесары, якія і ў Стэнфордзе, і ў Нью-Йоркскім універсітэце, і ў Джорджтауне гатовыя кансультаваць. Што тычыцца таксама санкцыяў, гэтую інфармацыю пра тое, што працы вядуцца, пацвердзіла нам у інтэрв'ю і амбасадарка ЗША ў Беларусі Джулі Фішер. Яна гаварыла пра тое, што вядзецца такая праца, але калі яны могуць быць уведзеныя, тут пытанне. Было вельмі сімвалічна, каб яны былі уведзеныя на гадавіну гэтак званых выбараў. Мы таксама спадзяваліся, што будуць уведзеныя на гадавіну, але гэта доўгі, досыць бюрократычны працэс, падрыхтаваць усе паперы, абгрунтавання. Я разумею, што дзяржаўны дэпартамент і Міністэрства фінансаў працуюць над тым, каб гэты пакет санкцыйны запусціць як можна хутчэй. Будзе гэта на гадавіну ці пазней, мы дакладна не ведаем, лепш пытацца у амбасадаркі, паколькі яна гэтым непасрэдна займаецца. Але для нас самае важнае гэта закрыць лазейкі для пасобнікаў рэжыму. Таксама вельмі важным абсалютна дасягненнем з'яўляецца сустрэча з прэзідэнтам Байдэнам. Пра гэта
усе кажуць, пра гэта кажа ўлада, хаця робіць выгляд, што нічога такога значнага не адбылося, і прапаганда вельмі моцна пачынае адпрацоўваць версію, што, скажу по-руску, никогда такого не было, и вот опять. Насамрэч, гэта сімвалічная, але і практычна важная сустрэча, бо гэта моцны сігнал амерыканскім структурам, і дзяржаўнаму дэпартаменту, і кангрэсу, што амерыканскі прэзідэнт стаіць па боку беларускага народу. Гэта адназначна падыме беларускае пытанне ў спісе прыярытэтаў ЗША. Мы вельмі спадзяёмся, што амерыканцы разам з ірландцамі, нарвегамі, эстонцамі ініцыююць слуханні ў Радзе бяспекі ААН і падымуць пытанне Беларусі на Генасамблеі ААН. Сустрэча з прэзідэнтам — гэта месседж і Лукашэнку, гэта месседж і ў Крэмль, гэта месседж і Брюсселю, гэта месседж беларускаму народу, тым, хто сядзіць у турмах, што іхняя справа, яна заўважаная. Гэта, напэўна, самы высокі візіт, калі браць па маштабе і па ўзроўні прыёму, і па яго значнасці ад 93-го году, калі прыязджаў Станіслав Шушкевіч, сустракаўся з тагачасным прэзідэнтам Білам Клінтонам. Цяпер наперадзе зараз нас чакае вялікая праца па тым, каб зрабіць яго практычным. Мы ўсе разумеем, што сустрэчы — гэта стварэнне адносінаў. Потым мы пішам у Дзярждэпартаменту, Міністэрства фінансаў, кожнаму кангрэсмену. Вось, мы на гэтых сустрэчах дамовіліся пра раз, два, тры. Давайце цяпер думаць, што рабіць далей. Мы так працавалі з Брусселем. Уявіце сабе, што Святлана Ціхановская прыязджала ў кастрычніку у Бруссель, і толькі ў сакавіку гэтыя дамоўленасці былі выкананыя. Гэта працэс, гэта час. План макраэканамічнай дапамогі заняў больш за паўгоду. Таму тут трэба трошки набрацца цярплівасці. Палітолог Павел Усаў зазначыў такі момант, што калі гэты візіт не будзе надта удалым, то гэта будзе азначаць канец увогуле Святланы Ціхановскай як апазіцыйнай лідаркі. Ці ты тут падтрымліваеш гэта? Мне здаецца, што гэта быў больш удалы, чым хтосьці мог спадзявацца. Мы атрымалі нашмат болей, чым разлічвалі. Я думаю, што толькі некалькі дзяржаўных лідараў за апошнія 1,5 года атрымалі такі высокі прыём у Вашынгтоне. Байден сустракаецца з Ціхановскай раней за Зеленскага, хаця з Украінай звязвае амерыканцаў зараз нашмат болей. І у тым ліку і супольныя пытанні бяспекі рэгіянальныя. То можа час ужо Зеленскаму сустрэцца са Святланай Ціхановскай тады таксама, бо Украіна неяк не спяшаецца. Украіна робіць тое, што можа. Яны могуць пасылаць сігналы, далучацца да санкцыяў, прымаць беларускіх уцекачоў. Больш за 100 000 чалавек выехала ад пачатку крызіса ва Ўкраіну. Яны вельмі добра прымаюцца украінскім бокам. З пытанняў бяспекі, нацыянальнай бяспекі, Украіна не можа быць такой актыўнай, як там Польшча, Літва ці Злучаныя Штаты Амерыкі. Мы гэта разумеем. І мы таксама разумеем украінскія нацыянальныя інтарэсы. У нас да украінцаў няма ніякіх пытанняў. Яны нашы гандлёвыя партнёры і сябры, і у нас супольная гісторыя. Таму я думаю, што не трэба ціснуць. І не мае сэнсу выбіваць нейкія там сустрэчы сілай. Не пра гэта гаворка. Як Ціхановская абазначыла, яна ехала не дзеля фотачкі і не дзеля абяцанняў, а дзеля таго, каб Беларусю спрымалі як партнёру. Сэнс жа ў тым, каб мы не прыязджалі прасіць, дайце нам тут на тое, альбо ударце там Лукашэнку, там пабіце Лукашэнку там за нас. Не, разглядайце нас як партнёраў. Мы з вами партнёры. Зараз у тым, як мы адстойваем і баронім дэмакратычныя каштоўнасці, а ў будучыні будзем партнёрамі і па дыпламатычным і эканамічным сектары таксама. І дзеля гэтай будучыні ўласна вядзецца гэтая праца для будучай вольнай Беларусі гаспадарства. І пра гэта з Франакам Вячоркам, дарадца Святланы Ціхановскай ў міжнародных пытаннях. Дзякую за размову. Ну, мы працягваем тэму. Я ведаю, што вельмі шмат было спатканняў з дыяспарай, і сама Святлана Ціхановская падкрэсліла, што без намаганняў гэтай дыяспары гэтыя сустрэчы на высокіх узроўнях маглі бы не адбыцца. Безумоўна, дыяспара — гэта спадарства, нашыя гледачы з дыяспараў. Вы абсалютна цудоўныя, вы абсалютна неверагодныя. Вашынгтон, Нью-Йорк, Сан-Францыска, Лос-Анджелес — гэтыя сустрэчы абсалютна унікальныя. Бела-чырвона-белыя сцягі, беларускія песні, уздым, настрой. Таксама гэтыя петыцыі ў Белы дом, гэта сотні петыцыяў, якімі закідалі прэзідэнта Байдена, што адбываецца, чаму не адбылося гэтай сустрэчы. І
ўсё ж такі розум перамог. Ужо пасля таго, як, дарэчы, Сергей пакінуў Каліфорнію, Лос-Анджелес, скіраваўся ў Варшаву праз Амстэрдам, адбылася сустрэча з беларускай дыаспарай у гэтым горадзе. У нас спадарства, дзякуючы гэтай дыаспары, меліся відэоматэрыялы, і мы падрыхтавалі для вас невялічкую цюду з гэтага спаткання. Давайте паглядзім разам. Где бы мы ни жили, на каком бы языке мы ни разговаривали, мы одна нация, и мы одна семья. Мы читаем детям одни и те же сказки, мы скучаем по одним и тем же людям и городам, и боремся против одной и той же беды. И я очень благодарна, что у меня есть такая семья во всем мире. Поздравляю вас с беспрецедентным успехом. На таком уровне белорусов не принимали еще никогда в истории. Мы гордимся вами. Мы хотим подарить вам скромный подарок. Это шаль с вышивкой. Одно крыло этой шали расшито васильками белорусскими волошками. А другое крыло этой шали расшито калифорнийскими маками. Заўсёды шматлюдна на такіх спатканнях, правда? Не проста шматлюдна, гэта вельмі шмат людзей, якія ехалі з розных штатаў, з розных гарадоў, каб сустрэцца, як яны кажуць, з прэзідэнткай. Я гляджу на гэтыя кадры, і яны мяне вельмі ўзрушваюць. Я б хацеў тут адразу сказаць, што вось ідзеш па Вашынгтоне, адкрываецца в окно у ауце, і табе крычаць: «Жыве Беларусь, бо цябе пазналі». І спадар Алексей кажа: «Можа вас падвезці кудысьці?» Потым набывае нам сім-карту, бо нам патрэбен інтэрнэт. Возіць нас абсалютна бясплатна і з задавальненнем, каб зрабіць штосьці для Беларусі. У Нью-Йорку у беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царкве мы паехалі здымаць матэрыял. Нас не адпускалі, пакуль мы не нап'емся хаця б гарбаты, хаця б не з'ямо штосьці разам з гэтымі, ну, абсалютна цудоўнымі людзьмі. У Сан-Францыска я абяцаў, што памахаю, напэўна, цяпер нас глядзяць, ведаю, Валер, які згадзіўся быць бясплатна аператарам. Ягоная жонка Воля, якія мяне прымалі, у якіх я начаваў, якія мяне кармілі, якія сталі абсалютна блізкімі людзьмі да мяне. Махаю вам, Воля і Валер. Надзея Нортон, якая трымае ўсіх беларусаў вакол сябе. У Сан-Францыска? У Сан-Францыска. У Лос-Анджелесе вось гэтыя здымкі, которые мы атрымалі, гэта ўсё дзякуючы Каці, якая, калі мы не маглі даслаць у рэдакцыю матэрыялы, бо не хапала хуткасці інтэрнэту, вазіла мяне о 3:00 уначы ў гатэль, каб мы маглі гэта зрабіць пасярод ночы. Праспала яна на працу ў гэтай ва ўсёй сітуацыі. І вось гэтая адданасць на кожным кроку. Тое, што зрабіла Святлана Ціхановская, яна змагла вось так узняць беларусаў і даць ім надзею. Ну і правда кажа, што беларус, дзе б гэты беларус не знаходзіўся ў Беларусі ці ў любой іншай кропкі свету. Дарэчы, вось кажучы пра гэты шчыльны графік Святланы Ціхановскай, у нас ёсць такая інтэрактыўная мапа гэтага перасоўвання офісу каманды самой Святланы Ціхановскай. Гэта вот сустрэча з Джо Байденам абсалютна нечакана, правда, для многіх стала, і ёй давялося вярнуцца ў Вашынгтон. Нечакана у нейкім сэнсе, але вельмі чакана, таму што
ведалі ўнутры, што гэта адбудзецца, але Белы дом катэгарычна забараніў казаць пра гэта публічна. Мы не маглі пра гэта распавядаць у медыях. Гэта быў проста замок Белага дому. Пакуль сустрэча не адбудзецца. Пра гэта было ўжо вядома ўвечары за дзень да гэтай сустрэчы, і ўжо ўвечары быў зменены графік. Цалкам трэба было каліфарнійскія сустрэчы ў Сан-Францыска змясціць у адзін дзень, 2 дні. Святлана Ціханаўская проста падала з ног под конец гэтага дня. Мы нават адмянілі сваё інтэрв'ю, которое было запланавана з ёй, бо просто фізічна мы бачылі, як чалавек працуе. Гэта абсалютна штосьці неверагоднае. І тут яшчэ іншы момант. Святлана Ціханаўская прыходзіць да гэтых людзей з дыяспарамі. Яна прыходзіць, так, ёсць ахова, бо рознага хапае, але гэта магчымасць падысці да яе, магчымасць зрабіць з ёй фотаздымак, уручыць падарункі, кветкі, такіх жадаючых было вельмі шмат. Тут таксама вельмі важны момант. Святлана Ціханаўская прамаўляе простымі словамі. Святлана Ціханаўская не абражае людзей, што ўвесь час робіць Александр Лукашенко. У эміграцыі жыве 3 мільёны беларусаў, і хопіць іх страшыць, хопіць іх абражаць. Трэба іх таксама паважаць, бо ім баліць за Беларусь. Я бачыў людзей, у которых наварочваюцца слёзы, калі яны чуюць беларускую мову. І гэта таксама беларусы, якіх мы павінны памятаць і паважаць. І Святлана Ціханаўская гэта робіць. І, дарэчы, Святлана Ціханаўская ўсё часцей размаўляе на такіх сустрэчах па-беларуску, прамаўляе, робіць асобныя прамовы. Правда, што папулярызіруе беларускую мову і гаворыць на гэтай адной мове са сваім народам. Трэба памятаць, што усе мы прашлі, не ўсе нарадзіліся ў беларускамоўным асяродку, не ўсе былі беларускамоўнымі. У кожнага свой шлях. Часам вельмі цяжкі. Рэжым знішчыў беларускасць на працягу гэтых дзесяцігоддзяў. І знішчаная беларуская адукацыя, знішчаныя школы. І па-гэтаму тут чаму Святлане Ціханаўскай цяжка размаўляць па-беларуску? Таму што у нас знішчаная беларускасць знутры сістэмы, а не таму, што яна не хоча. Яна імкнецца. І я лічу, што мы, як беларусы, павінны быць разам і усяляк яе падтрымліваць у гэтым, а не рабіць нейкія правакацыі ці сутыкаць адзін аднаго і гэтак далей. Сёння беларусы сябе таксама паказваюць у Токіо, калі наша спартоўка Цімановская патрабавала дапамогі, то беларуска прыехала нават запрашаць да сябе яе. І вось гэта мы, беларусы, якія жывем па ўсім свеце, і мне падаецца, што мы абудзіліся, мы пачулі сябе нацыяй, і гэта ўжо ніколі не зменіцца. Беларусы, вы цудоўныя. Я яшчэ раз пісаў гэта ў сябе на Фейсбуку і паўтараю. Цудоўныя проста. Будзем гаспадарства разам. Дзякуй вялікі Сергею за гэты аповед і за фантастычную працу ў Злучаных Штатах цягам гэтых 2 тыдняў. І у доказ таму, што беларусы застаюцца беларусамі, дзе б яны не знаходзіліся. Наш наступны матэрыял з Варшавы. Сёння беларусы гэтай польскай сталіцы сабраліся яшчэ раз, каб падтрымаць усіх палітзняволеных і выказаць салідарнасць тым, хто прагне пераменаў у самой Беларусі. Я ж Віталь Бабін. Дзякуй вам за ўвагу. Развітваюся да хуткіх сустрэчаў на Белсаце. Наш друг Алексей Санчук, он получил 6 лет лишения свободы за то, что учил ритм. Вот видите, у меня на майке написано. Я учил ритм. Мы были на репетиции, его задержали, нас всех задержали там и посадили, и присудили ему 6 лет усиленного режима. Я была в Беларуси, просто ты бачиш, что тебе падтрымліваюць, что люди не забыли, что нават люди, якія могуць жыць сваім жыццём, яны ўсё роўна ідуць і падтрымліваюць, не ўзіраючы ні на што. Сегодня я вот так вот решила поддержать всех наших прекрасных девушек и дам, вспомнить, как это было красиво и здорово, когда мы выходили в Беларуси, и вернуть такой чуть-чуть кусочек светлого чего-то в этот пасмурный дождливый день в Варшаве.
здесь, в Польше, это все, что мы можем сделать для поддержки белорусов. И еще я был в Беларуси в те времена, когда здесь уже иммигранты выходили на акции, и меня это очень сильно мотивировало. Мои родные сябры в Беларуси, и это моя краина, где я народился, и мне неабыякова то, что там отбывається. Та Беларусь фактично перетворилася у концлагер, який керується терористичним режимом при підтримці Росії. Сегодня также день рождения нашего героя, который погиб за нашу с вами свободу, который просто вышел и сказал «нет» режиму. За это его избили и убили люди в милицейской форме. Очень трудно об этом говорить. И сегодняшнюю бы акцию я хотела бы начать с минуты молчания в его честь.